Кропка ў даследаванні будаўніцтва рэканструкцыі Брэсцкай крэпасці аказваецца далёка не пастаўлены. І новыя даныя, якія з'явіліся ў гісторыкаў, толькі сведчаць аб гэтым. А ў другі том выдання атласа крэпасці Брэст-Літоўск павінны ўвайсці матэрыялы ад пачатку праектавання фартэцы і да яе мадэрнізацыі. Гэта перыяд ад 1820 года да 1870. Тым больш, што дзякуючы намаганням навукоўцаў мемарыяльнага комплексу і дапамозе супрацоўнікаў ваенна-гістарычнага музея Расіі былі знойдзены дагэтуль невядомыя шырокай грамадскасці дакументы. Сярод іх перапіска паміж адказнымі асобамі Расійскай імперыі па ацэнцы стратэгічнага значэння мясцовасці поміж реками Буг и Муховец. Мы делали третий том, значит, и в ходе работы вот сейчас ко второму тому работали в Российском военно-историческом архиве, значит, обнаружили много интересных дел по Брест-Литовской крепости, в частности, и формуляр Брест-Литовской крепости с 1909 по 16 год, документы по боям за Брест-Литовск. Мы заказали формуляр Брест-Литовской крепости с 2015 по 1901 год. Формуляр — это, можно сказать, как корабельный журнал, бортовой журнал, то есть записываются самые существенные происходящие в крепости за эти годы. Поэтому мы надеемся к тысячелетию Бреста получить этот формуляр, и, конечно, много новых открытий будет. Пакуль ідуць толькі абмеркаванні другога тома атласа крэпасці Брэст-Літоўск, якім ён будзе па навуковай напоўненасці і ілюстраванасці і павінны вырашыць даследчыкі і навукоўцы. Это очень важно не только научным сотрудникам, нашим сотрудникам, которые занимаются чисто историей Брестской крепости, в первую очередь, конечно, момента обороны Брестской крепости, но и, наверное, и научному сотрудничеству, и ученым разного направления исследовательских работ. Поэтому любая работа, которая сегодня продолжается по изучение истории Брестской крепости важна и нам, и всему научному, культурному сообществу нашего города, нашей страны.